Вітаю ўсіх, шаноўнае спадарства. Сёння, мае даражэньчыкі, я вас вітаю ў такім горадзе, як Сан-Себастьян, і гэта маё першае знаёмства з такім рэгіёнам Іспаніі, як краіна баскаў. Дарэчы, вельмі цікава пачалося гэта маё знаёмства, таму што надвор'е, як на канец верасня, сустрэла мяне з раніцы даволі прахалодна. Але ўсё ж такі краявіды гэта рэкампенсуюць проста такі абсалютна на 100%. Наше падарожжа мы пачынаем з старога рэгіёну гораду, канкрэтна на пляжы, на Playa de la Concha. І тут мне пачынае здавацца, што за мной нехта назірае. Ты глядзі, і нават тут без гэтага слыннага ідальга не абышлося. Дон Кіхот, маё шанаванне. Чамусьці такое ўражанне, як быццам бы трапіў да польскіх мензэздрояў. І куды, вы думаеце, вядуць гэтыя ступенькі? А вядуць яны да самае вады. Што абсалютна ўражвае, гэта тое, што вада чыстая-чыстая. Я не ведаю, ці гэта проста ўсе людзі такія тут зычлівыя, ці мне проста так трапілася. Ем сабе спакойна свае бутэрброды, п'ю каву, і тут проста людзі паўз мяне ідуць і зычуць прыемна есці. Кэпрывайце. Прыемна. Не толькі іспанская мова на паўвостраве Берыскім з'яўляецца галоўнай. Другой афіцыйнай мовай тут з'яўляецца мова баская, там баскская, которая у арыгінале называецца эускера. Цікавасць гэтай мовы заключаецца ў тым, што гістарычна ніхто яшчэ не давёў яе каранёў. Невядома дакладна, адкуль яна ўзялася. І як вынік, яна вельмі адрозніваецца ад іспанскай мовы, аднак яна прысутнічае ў гэтым рэгіёне паўсюль. І нават сама назва гораду на кожным шыльдзе падаецца па-іспанску Сан-Себастьян і на мове эускера Доностья. Хіба з паўгадзіны шпацырую па цудоўным раёне Сан-Себастьян Парте-Вьеха. Ведаеце, што здарыўся хіба такі маленькі філалагічны цуд. Трапіў я у гэтым касцёле на імшу. Таму рабіць відэаздымкі ў мяне проста рука не паднялася. Усё, што зняў, гэта ўжо адразу пасля мшы. Заўважыў некалькі цікавых момантах. Дык вось, імша праводзілася на дзвюх мовах. Па-іспанску і на мове эускера. Да гэтага на мове эускера выконваліся ўсе псалмы. І скажу вам, што як чалавек з даволі багатым вопытам у каталіцкай літургіі, але тут як бы проста цяжка было нават са свайго вопыту выцягнуць, што канкрэтна спяваюць. Неяк так. Будзем глядзець, што будзем рабіць далей. Маю надзею, што дождж усё ж такі не сапсуе планаў улезці на гару, пад каторай знаходзіцца, дарэчы, увесь гэты стары горад Ла Парте-Вьеха. Ну што, уваход на Эверест распачынаецца. Вы глядзіце, што тут робіцца. Налево Пасео де лос Курас, направо Батарея де лас Дамас. І святарам і кабетам, ой, як цяжка ў жыцці адмовіць. Бляха-муха, куды тут паварочваць? Пытанне за мульён. Спрабую, напрыклад, ад Дамас. Яны вышэй. А я наіўна думаў, што гэтыя батарея де лас Дамас будуць вышэй за ўсё стаяць. Трошкі стаміўся, не кажу, што не. Тое, што вы бачыце, гэта толькі канчатак сходаў. Але тут яшчэ ёсць нейкія чорныя дзверы. І гэта не ўваход на дзядзінец, толькі гэта яшчэ нейкія там сходкі. Ужо глядзеў. Ну то хадзім глядзець далей. Страшна? Не-не. Нешта я падазраваю, што карчму, пэўна, я ўжо знайшоў. Пытанне, ці яно адчыненае. Зноў выглянула сонейка, і зноў горад набыў ужо больш прыязных фарбаў. Таксама гэта бачыце. Сюда, оказывается, бус ехаў. Але нічого, фітнес таксама ніколі яшчэ ў жыцці не шкодзіў. Мне выдаецца, што я ўсё бліжэй. Верху. Вось
апошнія нашыя метры і брама нашай мэты. Уваходзім. Сардэчна ўсіх вітаю у Ла Мота Каштылло. Спрабуем зараз папытацца, колькі каштуе білет у сярэдзіну музея. Таму што падняцца вось сюды, яно, канешне, вельмі заманліва. Аказалася, што ўваход бясплатны. Таму вітаю ўсіх, шаноўнае спадарства. Нягледзячы на тое, што сам музей Каштылло де ла Мота вельмі цікавае месца, усё ж такі камеру і самога мяне цягнула на пейзажы ў вокнах. А і таксама, канешне, цягнула мяне на панараму, которая адчынялася на самай вяршыні палацу. Дарэчы, цікавы момант. На самы высокі паверх пускалі толькі на 5 хвілін і пускалі амаль што па чарзе. Добра, што яшчэ не за грошы. Але краявіды, нельга не пагадзіцца, проста затрымоўваюць аддых у грудзях. Трэба было ўсё ж такі вяртацца. Дарэчы, мой страўнік усё ж такі вырашыў даць пра сябе ведаць, і прыйшоў час на гастратурызм. Ну і гэта будзе мой перакусон. Канкрэтна тут у мяне піва і канкрэтна тут у мяне так званы тапас. Адно з таго, што бачу, будзе з іберыйскай шынкай і падазраваю, што з нейкім тварагом. Другое будзе паста з невядома з чым, але на версія крэветка. Як гэта смачна, даведаемся вельмі хутка. На жаль, маю рэакцыю на Pinterest вы так і не пабачыце, але гэта ўсё праз тое, што мне трэба было вельмі спяшацца ў іншыя месцы Сан-Себастьяну. Паміж іншым на востраў Санта-Клара, который знаходзіцца амаль што ў самым цэнтры заліву, да яго трэба дабірацца па моры. Пейзажы і яшчэ раз цудоўныя пейзажы вакол востраву, у горадзе, на самым востраве. Усё гэта, па-першае, змушае цябе да няспыннага раблення фотаздымкаў, па-другое, гэта чароўнае месца, которое назаўжды застанецца ў памяці. І вось гэтым маляўнічым акцэнтам надышоў час развітацца. Мае каханыя, запрашаю вас да наступных прыгодаў. Дзяліцеся гэтай энергіяй, дзяліцеся таксама гэтымі краявідамі і эмоцыямі разам са мной. І калі ласачка, памятайце, што культура ніколі не дзеліць, культура заўжды яднае. А тым часам бачымся ў наступных адцінках.